Сёння працуюць як адзін механізм. Рэпетыцыя цэнтралізаванага экзамену аб'яднала ў Гомельскай вобласці больш за 8 тысяч вучняў выпускных класаў. На ўсіх пляцоўках стварылі ўмовы максімальна набліжаныя да рэальнага іспыту. Матэрыялы даставілі па спецсувязі. Такія трэніроўкі важныя не толькі для выпускнікоў, але і для зладжанай работы ўсіх службаў, задзейнічаных у правядзенні іспытаў. С этого года в адресной части бланка ответов учащиеся вносят идентификационный номер паспорта. Ранее это была серия и номер паспорта. Кроме того, согласно постановлению Министерства образования, уточнены требования к калькуляторам, которые можно приносить на учебные предметы физика и химия. Сейчас это должен быть простейший калькулятор, выполняющий арифметические действия, корень и процент. Школьнікі маглі абраць для праверкі ведаў любы з 14 навучальных прадметаў. Галоўная мэта рэпетыцыі – не набраць максімум балу, а да дэталяў пазнаёміцца з усёй працэдурай, каб улетку адчуваць сябе упэўнена. Уже с 10 класса они знают, какой из языков они будут сдавать, белорусский или русский. И ведется подготовка за счет факультативов, уроков, и обязательно открываются платные подгруппы. У многих из них уже по 5 пробных репетиционных тестирований. И сегодня они уже понимают, что от них ждут. И очень надеемся, что результат порадует всех. Правядзенне такой маштабнай рэпетыцыі спрыяе зніжэнню стрэсу ў выпускнікоў. Ужо ў лютым яны атрымаюць свае вынікі і змогуць прааналізаваць памылкі. А да асноўнага этапу цэнтралізаванага іспыту, які стартуе ў маі, будзе час, каб зрабіць правільныя высновы і прыйсці на тэсціраванне упэўненымі.